гэтай цішыні. А зранку горад прачынаецца, пакой святлом напоўніць пустату. Загадваеш сабе ўстаць і ісці, працягваючы зноў нібы гульню жыццё. Дым цыгареты кідае ва ўспаміны, няма шкадавання, кішэні пусты. Але дастаткова варыянт не найгоршы, калі маеш тое, што не купіш за грошы. Калі любові ўнутры даволі, перажыць магчыма душэўныя болі. Заўсёды бывае цяжкі час, але штосьці з яго выратоўвае нас. Пахраніш нейкавы сонейка, распачынае гэты